Наближаемся до вострава. Якого? Якого? Это ж наши казки-подобайки. Привитание, сябры! Салютик, букетик. У нас морское подорожье. Право руля! Ой, Олесь, это я зараз капитан, моя черга. Пробач, Кэп! О, курс на казку. Лево руля. Ёсть, Кэп! Лево руля! Стоп, машина. Починаем читать. Ёсть, Кэп! Казка «Чарадзейны крышталь» альбо «Нечаканы гость» Вольгі Шчукінай. Малюнкі Людмілы Баіравай. Сябры прачнуліся на світанку і зноў паплылі ўздоўж берага да Мінавіі. А ці не глянуць нам яшчэ раз на мапу, прапанавала Светка. З паўднёвага краю гарыстай Мінавіі ўбачылі ўзвышша. Яго схілы спускаліся ў лагчыну, што месцілася ў самым цэнтры вострава і была скрозь занятая ганарамі. Трэба было трапіць менавіта туды, да іх кораня. Але як? І тут Светка задуменна сказала: «Здаецца, у меня ёсць адна ідэйка!» І показала на тое самае ўзвышша. «Нам трэба вось сюды!» І якая ідэйка, ажывіўся Мараш. «Пакуль нічога не скажу, спачатку агледзімся на месцы!» Нарэшце лес ганараў, што цягнуўся ўздоўж берага, скончыўся і паказаўся бераг Мінавіі. Ён быў надзвычай скалісты, падысці на плыце немагчыма. Ага, давялося кідаць плыт у моры і скакаць проста ў ваду. Так. Мараш з Фрасам, якія ніколі ў жыцці не плавалі, спачатку вельмі баяліся. На шчасце, мора ў гэтым месцы было неглыбокім, усе дабраліся да берага паспяхова. Але потым трэба было караскацца па скалах і нарэшце апынуліся наверсе. Мінулі цясніну, паросшую дрэвамі і кустамі, і выйшлі ў лагчыну з усіх бакоў, абкружаную гарамі, вельмі утульную і прывабную. У цэнтры вёсачка мінавійцаў, туды і накіраваліся. Мінавійцы, па завядзёнцы жыхароў вострава, сустрэлі падарожнікаў так, нібы ўсё жыццё чакалі, нарэшце дачакаліся, радасна і гасцінна. Яны былі такія ж невысокага росту і такія ж вусатыя, як і ўсе жыхары вострава. І гэтак жа міргалі па чарзе, як і яны. Адрознівала іх толькі смуглая скура і цёмныя валасы. Сябры распавялі, на што прыйшлі ў Мінавію, расказалі пра Светку і Вітьку, якія выпадкова засталіся ў гэтым сусвеце. Вяскоўцы гатовыя былі ва ўсім дапамагаць ім. Так. Але як дабрацца да цэнтра вострава, мінуючы ганараў, яны не ўяўлялі. Не ўяўлялі. Гэта немагчыма, прамовіў іх вядун. Вы загінеце, як толькі выйдзеце за межы краіны. Заставайцеся лепш з намі. Усе сціхлі, чакаючы адказу Вітькі і Светкі. А перад іх вачыма ўзніклі дарагія твары бацькоў. Не! У адзін голас адказалі яны. І Светка працягнула: «Мы вельмі ўдзячныя за прапанову, але мы хочам вярнуцца дадому». Як жа вы збіраецеся адолець лес ганараў? Спытаў вядун. Не па паветры ж? А дзяўчынка спытала: «А чаму не?» Мінавійцы здзіўлена глядзелі на яе. Толькі Вітька зразумеў, пра што яна кажа, і яго вочы зазіхацелі. Гэта ж сапраўды выйсце! Смелае і дзёрзкае, але выйсце! Дельтаплан! Дык вось пра якую ідэйку Светка гаварыла, ну і галава ў яе. Вітька падскочыў да сяброўкі, згроб у ахапак і прыўзняў над зямлёй. Ты геній! А маленькія чалавечкі па-ранейшаму непаразумела назіралі. Сябры, звярнулася да іх дзяўчынка, не глядзіце на нас такім жахам. Проста мы ў нашым сусвеце умеем многае з таго, чаго вы не ведаеце. Плаваем па вадзе, спускаемся пад зямлю, лятаем у паветры. Усё яшчэ з недаверам слухалі мінавійцы. І адзін хлопчык спытаў: «А як вы лятаеце? Як птушкі?» Не зусім. Вы ўсё самі ўбачыце, а пакуль нам трэба вось на гэтае ўзвышша, паказала Светка на мапе. Не адкладваючы, рушылі ў дарогу. Суправаджаць іх узяўся моцны малады мінавіец. Самае складанае, распавёў ён, калі падышлі да горнага масіву, адолець гэты пад'ём, далей будзе лягчэй. І першы палез па скалах, спрытна чапляючыся за выступы.
Фраз быў вельмі дужым, таму амаль не адставаў. За імі следам упарта караскаўся Мараш. Ага, яны ж усе асілкі, хоць і маленькія ростам. Так цяжэй даводзілася Светцы і Вітьку. Яны часцяком спыняліся і адпачывалі. І тут раптам дзяўчынка ступіла на рухомы камень. Ой! Трымаючыся на адных руках, Светка адчайна спрабавала знайсці апору для ног. А ёлечкі! Ой, мамачка, у адчаю паўтарала яна, перабіраючы нагамі ў паветры. А Фраз падскочыў у той самы момант, калі пальцы дзяўчынкі зусім ужо аслаблі, ухапіў за руку і пацягнуў да сябе. Ух, як добра, малайчына, Фраз, адданы і смелы. І праз секунду Светка ўжо сядзела на бяспечнай пляцоўцы і з жахам глядзела ўніз. З яе вачэй каціліся слёзы. Дзякуй вам, хлопчыкі, вялікі дзякуй, паўтарала яна. Каб рушыць далей, ёй было трэба сабраць усю сваю смеласць. І яна хутка адолела страх, бо не была баязліўкай. Таксама малайчына. Асцярожна прайшлі небяспечны адхон, далей сапраўды было лягчэй. На начоўку спыніліся ў закінутай хатцы, дзе раней жыў пустэльнік. А на світанку скіраваліся на штурм новай вышыні, на гэты раз таго самага ўзвышша, да якога ішлі. Пад'ём адолелі без здарэнняў. Плато было пляскатым і амаль роўным. Светка ўзрадавалася, гэта вельмі зручна для палёту. І вецер дзьме ў патрэбны бок. Хай бы ён ніколі не мяняў кірунак. Ага, з вышыні было добра відаць мяжу ахоўнага купала Мінавіі. Зямля звонку яго, наколькі хапала вока, была пакрыта суцэльным лесам ганараў. Раптам Вітька заўважыў нешта дзіўнае. Далёка наперадзе. Што гэта? Дзе? Ды вунь жа наўпрост. Цяжка было нават сказаць, што ж гэта было, але нагадвала бязладна выгнутыя над зямлёй трубы цёмнага колеру. «Я ведаю», — сказаў Мараш. «Там і знаходзіцца корань ганараў». Сябры вярнуліся ў вёску мінавійцаў і адразу пачалі рыхтавацца да будучага палёту. Працы было шмат. Ага, вельмі шмат. У першую чаргу пабудаваць 2 дельтапланы. Так. Для Светкі з Фрасам і Вітькі з Марашам. Светка, якая займалася ў школе дельтапланерызму, ведала на памяць кожную дэталь і ўмела кіравала работай. Жанчыны ткалі моцнае палатно, мужчыны майстравалі каркасы. Вядома, справа ішла не так хутка, як хацелася б. Часам даводзілася штосьці перайначваць. Першы ж раз і сама Светка, і тым болей мінавійцы будавалі крылатыя машыны. Але ўсе вельмі стараліся, і вось, нарэшце, дельтапланы былі гатовыя. Светка правяла некалькі выпрабавальных палётаў. Усё ў парадку. Надышла чарга сяброў. Вітька, хоць і пачаў следам за сяброўкай займацца ў лётнай школе, але дагэтуль ніводнага разу не падымаўся ў паветра. Мараш з Фрасам увогуле раней не ўяўлялі, што чалавек можа лятаць як птушка, таму Светцы належала ў кароткі тэрмін падрыхтаваць сяброў. Так, прайшло нямала часу, пакуль яны упэўніліся, можна спрабаваць. Кожнаму яе вучню трэба было падняцца над морам, праляцець як мага далей, потым вярнуцца і паспяхова прызямліцца. Ці то Светка была таленавітай настаўніцай, ці то вучні ў яе усе да аднаго здольныя, але экзамен прайшоў на выдатна. Так, а мінавійцы віталі смельчакоў радаснымі воклічамі і ў захапленні назіралі, як лунаюць у небе вялікія птахі, зробленыя іх рукамі. І ўжо на наступны дзень зноў выправіліся ў дарогу праз горы. Ажно 10 чалавек неслі разабраныя дельтапланы. Так. Да таго самага плато, адкуль збіраліся ляціць. Вецер, як па замове Светкі, дзьмуў патрэбны бок, сабралі дельтапланы, прамацавалі на іх усё неабходнае. Ежу, цёплыя коўдры і адзенне. Так, а яшчэ зробленыя мінавійскімі кавалямі доўгія вострыя нажы, падобныя на сагнутыя турэцкія шаблі. А на што? Каб адсячы корань ганараў. О, сапраўды. «Мы будзем чакаць вас», — сказаў вядун Мінавій на развітанне. «Хай ахоўвае вас ладзіна». Першымі падняліся ў паветра Светка і Фрас. За імі Вітька і Мараш. Далягляд быў непаўторны. Ззаду горная краіна, над галовамі чыстае блакітнае неба, наперадзе і з бакоў, колькі хапае вока, цёмна-зялёны дыван ганараў. Ну
каб не ведаць пра іх жудасны нораў, можна было нават захапіцца Так. навакольнай прыгажосцю. Так, сябры накіравалі дельтапланы да выгнутых труб, што віднеліся далёка наперадзе. Што чакае іх там? А што чакае іх? Хіба нельга сёння прачытаць? Нельга. Ну чаму? Ды таму, што тут прыгод яшчэ на цэлы выпуск, а нам час закругляцца. Ну зноў закругляцца. Тады вось што. Што? Мы з табой яшчэ пагуляем. Зноў у марское падарожжа? Не, цяпер у паветранае. А. Па небе палецім, як у казцы. Хо-хо, ну трымайся! Ух ты, здорово! О-о-о! Сябры, пишите нам адресы в описании под нашим видео. Дасылайце малюнки, подписывайтесь на наш канал! Лайки не забывайте. С вами были Казочник Олесь И Гареза Чичи! и Казки. Подобайки! До побачення!